Пінскі ліцэй аўтатранспарту і мэблевай вытворчасці стаў першай у Брэсцкай обласці навучальнай установай, дзе аднавілі падрыхтоўку спецыялістаў па прафесіі каваль ручнога кавання. Ужо ў наступным годзе райцэнтры рэгіёна атрымаюць 30 уласных дыпламаваных кавалёў. Аб тым, як ідзе навучанне і што чакае выпускнікоў пакуль унікальнай групы, даведаемся зараз. Гэта толькі ў старых савецкіх кінастужках кавалі выглядаюць касматымі волатамі з пудовымі кулакамі. Іх сучасныя палескія паслядоўнікі – звычайныя падлеткі. Толькі акрамя падручнікаў і сшыткаў, гэтыя хлопцы штодзень бяруць у рукі малаток і бляху. Нужен пруток, его оттягивают. Потом вырезаешь заготовки потихонечку, помаленечку. Все это делаешь и своими руками выгинаешь это все. Другакурснік Улад Капшевіч прафесію каваля асноўнай у сваім жыцці не лічыць, але ад перспектывы добрага працаўладкавання не адмовіцца. А вось яго аднагрупнік, сам вясковец, за 2 гады навучання не толькі карысныя навыкі набыў, але і убачыў усе перавагі кавальскай навукі. Ну, я пошел сюда на сварщика, кузнец это второстепенное уже. Дома можно сделать и все заборы, и можно кому-то под заказ сделать. И нормально было. Открыть свое кузнечное ремесло. Ужо ў наступным годзе Пінскі ліцэй выпусціць першую групу дыпламаваных кавалёў – 30 чалавек. Кіраўніцтва разлічвае на будучыя заяўкі ад мясцовых прамысловых і сельгаспрадпрыемстваў. Дарэчы, менавіта істотны недахоп такіх заявак сёння з'яўляецца праблемай пры размеркаванні выпускнікоў, а таксама пры фарміраванні новых груп. Проблема возникает в заявках предприятия на подготовку таких специалистов. Если бы было больше заявок, тогда мы бы знали конкретно, сколько нам надо подготовить специалистов, они будут востребованы. У любым выпадку без працоўнага месца выпускнік не застанецца, запэўніваюць у ліцэі. Больш таго, у яго будзе выбар – уладкавацца кавалём, электрагазасваршчыкам ці вадзіцелем.